Ці вучэнні захад 2025 у Беларусі гэта прэлюдыя перад вайной, у якую Масква уцягне нашу дзяржаву. Ці Расія сапраўды з беларускай зямлі плануе праверыць НАТО на трываласць, у якой перспектыве Беларусь атрымае шанец вырвацца з-пад маскоўскай дамінацыі. Пра гэта сёння ў праграме «Пра свет». З вами Сергей Пеляса. Вітаю вас на Белсаце. Беларусь як плацдарм расійскай агрэсіі супраць НАТО. Як можа выглядаць ваенны сцэнар? А можа, гэта псіхалагічная гульня, блеф і страшылка Крамля. А беларусы могуць спаць спакойна. Больш у нашым сюжэце. Сустрэча Дональда Трампа і Владзіміра Пуціна на Алясцы. Ці будзе яна лёсавызначальнай настолькі, каб ва ўкраіне нарэшце запанаваў мір? Дамовіцца на спынення вайны ёсць вельмі малыя шансы. Таму мы будзем чакаць крокаў па залучэнню в агрэсіўныя планы рэжыма Лукашэнкі. І мы бачым, што адбываюцца час ад часу нарады. От апошняя з Пуцінам сустрэчы на Валамі, на іншых площадках сведчаць пра тое, што яны інтэнсіфікуюць падрыхтоўку. Больш за тое, амерыканскі генерал беларускага паходжання, галоўнакамандуючы сіламі ЗША ў Еўропе Алексіус Грынкевіч лічыць, што ў краіну ў НАТО ёсць усяго 1,5 года, каб падрыхтавацца да магчымай скаардынаванай атакі Расіі і Кітаю. Сам Лукашенко ў інтэрв'ю амерыканскаму выданню «Таймс» няпраўдзіў усе размовы на гэтую тэму. Нет у Путина и у военно-политического руководства России таких целей – воевать против НАТО. Ну, во-первых, это глупо было бы, а в обозримом будущем точно, ну, если вы каких-то глупостей не натворите. Аднак факты гавораць пра іншае. У Літву з Беларусі залятаюць расійскія дроны, а ў Польшы выкрываюць агентаў, якія працуюць на расійскія ці беларускія спецслужбы. Пра магчымы ўдзел Беларусі ў будучай вайне кажуць у шэрагах дэмакратычных сілаў. Калі гэта эскалацыйны сцэнар у межах падрыхтоўкі да вайны, то узмацненне гібриднай агрэсіі, вербоўка грамадзян Беларусі на тэрыторыю Польшы можа прывесці да таго, што нейкая агрэсія ці правакацыя на межах з Польшай. І тут павінны быць, прабачце, агенты завербованыя, якія могуць штосьці зрабіць. Тым часам ужо менш чым праз месяц стартуюць расійска-беларускія вучэнні «Захад-2025», якія пройдуць на палігонах пад Барысавам. Прынамсі, гэтак абяцае міністр абароны Беларусі Віктор Хрэнін. Але што перашкодзіць Крамлю і Лукашэнку сцягнуць вайсковыя сілы бліжэй да заходніх межаў, як гэта першапачаткова і планавалася, а потым заявіць, што хтосьці з суседзяў нарабіў, як кажа Лукашенко, глупотаў. Для рэжыма Пуціна найти казус белі і абвінаваціць в нападзе, перакручванні нейкіх чырвоных ліній зусім без праблем. Яны напалі в 2014 годзе гібридна, а потым ужо паўнамаштабна, без асаблівага казуса белі. А Лукашенко это ж просто марыянетка, он будзе выконваць загады з Кремля. Каб не дапусціць падобнага сцэнара, ўжо цяпер трэба працаваць з беларускім грамадствам, якое па сутнасці з'яўляецца першай лініяй абароны ў будучай вайне, лічыць кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення Павел Латушка. Калі гэта не зрабіць сёння, то заўтра, на жаль, мы можам сутыкнуць сітуацыю, калі ўжо і беларускі салдат будзе стаяць на межах Еўрапейскага Саюза, гатовы атакаваць гэтай краіны. Бо ідзе ідэалагічная, маштабнейшая, ніколі не было ў нашай гісторыі апрацоўка беларускай ментальнасці беларусаў, каб змяніць іх погляды да суседзяў, змяніць погляды да вайны. Аднак нават з засіллем ранейшай прапаганды нашыя суайчыннікі па-ранейшаму ў большасці трымаюцца антываенных настрояў. Гэтак на пачатку года кіраўнік беларускага аддзялення Чатам Гаус Рыгор Астапень адзначыў, што нават калі расійская армія наступае на фронце, падтрымка Крамля сярод беларусаў не расце. Беларусь з'яўляецца ключавой краінай для бяспекі рэгіёна. Еўропа не можа адчуваць сябе ў бяспецы без вольнай Беларусі. Што трэба зрабіць, каб наша дзяржава пасля вайны Расіі супраць Украіны не засталася расійскім сатэлітам? Што будзе з Беларусю ў перспектыве 15-20 год? Куды нас вядзе логіка развіцця падзеяў? Пра гэта ў другой частцы майго інтэрв'ю з Маракам Будзішам, польскім даследнікам дзяржаваў былога СССР, аўтарам кніг пра Беларусь і Расію, між іншага «Ілюзія свабоднай Беларусі. Як у змаганні за дэмакратыю можна страціць айчыну, а таксама «Усё ёсць вайна» і шматлікіх іншых. Марак Будзіш, аналітык польскага незалежнага цэнтру «Strategy і Future». Пане Марку,
Александр Лукашенко Спадар Марек, Александр Лукашенко 7 жніўня некалькі дзён таму на даволі незвычайнай сустрэчы, прысвечанай працы камітэта дзяржбяспекі, спачатку казаў пра вельмі агрэсіўную пазіцыю Польшчы і краін Балтыі. на пачатку о bardzo агрэсіўным наставленню Польскі і панств балтыцкіх. Ён казаў пра ціск ва ўсіх напрамках. Ціск на Беларусь, вядома. Ён чытаў тэзісы, карыстаўся нататкамі, быццам у яго дзесьці была падрыхтаваная шпаргалка. Miał ściągi skądś przygotowane, nie mówił z głowy, a on często lubi też z głowy coś powiedzieć. Ён не казаў наўздагад, а ён часта любіць так рабіць. Ён выглядаў крыху напалоханым на гэтым запісе, скажам так, такім незапакоеным. Але гэтыя абвінавачванні ці заявы пра тое, што Польшча і краіны Балтыі праяўляюць агрэсію, гэта абсалютная лухта. Гэта няпраўда. Чаму, на вашу думку, Лукашенко зрабіў такія заявы? Якая вашая ацэнка? Deklarację wygłosił. Jak pan to ocenia? Wydaje mi się, że deklaracje Łukaszenki idą w dwóch kierunkach. Мне здаецца, што заявы Лукашэнкі рухаюцца ў двух напрамках. З аднаго боку ён сігналізуе пра сваю рашучасць і гатоўнасць рэалізаваць вельмі агрэсіўны сцэнар. Адсюль яго заявы пра перспектыву вайны, падрыхтоўку краіны да вайны і дзеянні, якія распачалі ўлады Беларусі. Też i działań, które władze na Białorusi podjęły. I z drugiej strony sygnalizuje też gotowość szukania jakiegoś... З іншага боку, ён таксама сігналізуе пра гатоўнасць пачаць усё спачатку, так бы мовіць. Гэтыя агрэсіўныя заявы прызначаныя для таго, каб служыць элементам ціску, каб заходнія партнёры і суседнія краіны, так бы мовіць, не адкінулі варыянт, які таксама прапануе Лукашенка. Odrzuciły tej opcji, którą też Łukaszenko proponuje. A Łukaszenka proponuje... Лукашенко прапануе зняць санкцыі з Беларусі або значна іх скараціць і, па сутнасці, адкрыць гандлёвыя калідоры праз Літву і Польшчу. Памятайце, што яны былі зачыненыя за вайны. Handlowych i przez Litwę, i przez Polskę, bo pamiętajmy, że te zostały właśnie w związku z wojną zamknięte. Więc w tym sensie to jest... Таму ў гэтым сэнсе, я лічу, гэта ў пэўнай ступені дыялектычная аснова, якая дэманструе, што мы можам і хочам дасягнуць пагаднення, вядома, на ўмовах, выгадных для рэжыму. Ale jeżeli druga strona odrzuci... Але калі іншы бок адхіліць гэта, мы таксама гатовыя да вельмі агрэсіўных і варожых дзеянняў. У гэтым няма нічога новага. Мне здаецца, што гэта частка агульнай палітыкі беларускага рэжыму. Białoruskiego reżimu. Panie Marku, nie mogę nie zapytać o... Я не магу не спытаць пра вучэнне Захад-2025. Тым больш, што яны павінны быць даволі незвычайнымі ў гэтым годзе. У канцы мая не расійскія, а беларускія генералы заявілі пра прыкладна ўдвая меншую колькасць удзельнікаў. Гэта значыць войскаў, а таксама пра адыход вучэнняў ад межаў НАТО. Вядома, ад польскай мяжы ў тым ліку, у глыб краіны. Пазней яны паўтарылі гэтую заяву. Пра гэта казаў і Лукашенка ў інтэрв'ю амерыканскаму выданню «Тайм», апублікаваным некалькі дзён таму. Да вучэнняў Захад-2025 засталося ўсяго некалькі тыдняў. Чаго вы ад іх чакаеце? Otóż ja spodziewam się pewnego przesunięcia, jeśli chodzi o... Ну, я чакаю пэўнага зруху ў ціску, які аказвае Расійская Федэрацыя на краіны НАТО. Гэты зрух будзе адпавядаць заявам Мікалая Патрушава аб павелічэнні значнасці гэтых вучэнняў у басейне Балтыйскага мора. Расія хоча прадэманстраваць, што не дапусціць ніякіх дзеянняў у басейне Балтыйскага мора, якія не адпавядаюць яе інтарэсам. Такім чынам, у гэтым сэнсе гэты сцэнар зніжэння важнасці ці значнасці гэтай часткі вучэнняў, якія праводзяцца ў Беларусі, мне здаецца, адпавядаючым палітыцы Расійскай Федэрацыі. Але з іншага боку, паколькі гэтыя беларускія дэкларацыі заўсёды маюць два бакі і могуць быць інтэрпрэтаваныя па-рознаму, нам варта таксама падумаць, ці не з'яўляецца гэта сігналам для Захаду, звязаным з перспектывай заканчэння вайны ва ўкраіне. Гэта значыць, калі Расія кажа, што Украіна выйдзе з членства ў НАТО, сутыкнецца з абмежаваннямі на колькасць сваіх узброеных сіл і, магчыма, нават стане нейтральнай дзяржавай у нейкім больш далёка ідучым сцэнарыі, то мы павінны задацца пытаннем, ці не з'яўляецца гэта сігналам, які намякае Захаду, што ў рамках пэўнай перамоўнай тэхнікі ім не варта чакаць падобнай пазіцыі ад Расійскай Федэрацыі датычна Беларусі. Гэта значыць балансаванне паміж зніжэннем ваеннай значнасці Украіны для Захаду і зніжэннем ваеннай значнасці Беларусі для Расійскай Федэрацыі. Гэта парадаксальным чынам падтрымала б пазіцыю Лукашэнкі і яго людзей, бо ён таксама не зацікаўлены ў такім расійскім ваенным дамінаванні над Беларусю. Я гэтага не разумею. Калі казаць пра нейкі супраціў, а хутчэй пра далікатны баланс сіл паміж сіламі беларускага рэжыму і расійскімі магчымасцямі,
якія праецыруюцца на Беларусь, то Лукашенко хоча быць часткай расійскай сістэмы, але ён хоча мець незалежнасць у межах гэтай сістэмы і абапірацца на ўласныя сілы, і ён менш зацікаўлены ў павелічэнні расійскай прысутнасці ў Беларусі, бо гэта абмяжуе яго магчымасці. Такім чынам, у гэтым сэнсе мы зноў маем справу з неадназначнай палітыкай, якая адначасова адпавядае пэўнай агульнай лініі Расійскай Федэрацыі і сігналізуе пра пэўныя адрозненні. Jaki sygnalizuje pewne odrębności. Oczywistym jest, że Białoruś jest kluczowym państwem tutaj dla bezpieczeństwa regionu. Відавочна, што Беларусь ключавая краіна, якая з-за агрэсіі супраць Украіны, блізкасці да Кіева, з-за Сувалкскага калідору і розных іншых фактараў мае вырашальнае значэнне для бяспекі рэгіёну. Святлана Ціхановская, лідарка Беларусі, часта паўтарае падчас візітаў і сустрэч з палітыкамі на захадзе, што без дэмакратычнай і свабоднай Беларусі Еўропа не можа адчуваць сябе ў бяспецы. І мы павінны гарантаваць, што калі наступіць мір, гэта значыць спыненне вагню паміж Расіяй і Украінай, Беларусь не будзе цаною за гэты мір, не будзе часткай пазла, дзе яе ператвораць ва ўзнагароду, суцяшальны прыз. Маўляў, Пуцін не адразу атрымае ўсё, што хоча ва ўкраіне, але Беларусь застанецца пад яго ўплывам. Як вы думаеце, ці магчымы сцэнар, калі Беларусь не застанецца ў расійскай сферы ўплыву? Nie zostaje pod wpływem Rosji, nie zostaje w strefie wpływów rosyjskiej. Ja bym tego scenariusza nie łączył z demokracją. Я б не звязвала гэты сцэнар з дэмакратыяй. Гаворка ідзе пра зусім іншае. Іншыя пытанні стратэгічнага характару. Мадэльнае пагадненне такога кшталту цалкам магчымае. I modelowo tego rodzaju porozumienie Гэта павінна было б выказаць здагадку пра пераўтварэнне ўкраіны ў дзяржаву па сутнасці са статусам па-за блокам, што нечым нагадвае палітыку, якую праводзіў міністр Макей яшчэ ў 2019 годзе, ці нават у пачатку 2020 года, калі ў выпадку з Беларусю казалі пра роўную дыстанцыю як ад Расійскай Федэрацыі, так і ад Захаду, а таксама ад краін глобальнага поўдня. Zarówno wobec Federacji Rosyjskiej, jak i wobec Zachodu, jak i wobec państw światowego południa. Ta polityka białoruska ówczesnych. Беларуская палітыка тагачаснага ўраду павінна была быць трохвектарнай, ale сёння адзін з гэтых трох вектараў значна аслабеў. Mowa oczywiście o polityce Zachodu, natomiast modelowo rzecz biorąc, Я кажу, вядома, пра заходнюю палітыку, але гэта мадэль магчымая, але яна маларэальная, бо яна патрабуе дзвюх рэчаў. to powoduje, że ona jest mało realna, zakłada dwie rzeczy. Znaczy, po pierwsze, Па-першае, узаемнага даверу паміж тымі, хто будзе заключаць такія дамоўленасці. Ёсць фундаментальная праблема з даверам да расійскага рэжыму, а таксама фундаментальная праблема з даверам да рэжыму, які кіруе Беларусю. z wiarygodnością reżimu rządzącego na Białoruś, bo druga strona. Таму што іншы бок, седзячы за патэнцыйным сталом перамоваў і абмяркоўваючы такое рашэнне, павінен быў бы верыць, што гэтыя дамоўленасці будуць выконвацца. Другі элемент, бо ён датычыцца не толькі Беларусі, але і Украіны. Магчыма, што гэта таксама датычыцца краін Балтыі і палітыкі ў Фінляндыі. Dotyczyć by to miało nie tylko Białoruś, ale również i Ukraina, niewykluczone, że również państw bałtyckich i polityki Finlandii. Такія тэарэтычныя перамовы павінны ўлічваць пазіцыі грамадства ў гэтых краін. Бо пэўны геастратэгічны статус нельга навязаць без уліку меркаванняў дзяржаў і грамадстваў, якія насяляюць гэтыя краіны. У гэтым сэнсе пытанне дэмакратызацыі ў Беларусі павінна быць элементам гэтай палітыкі, што робіць гэты сцэнар даволі малаверагодным, хоць такія перамовы магчымыя. Zamieszkujących te państwa, więc w tym sensie. Трэці найважнейшы элемент, якога, на маю думку, таксама не хапае, заключаецца ў тым, што сёння няма адзінай пазіцыі так званага Захаду. Сёння няма адзінай еўрапейскай палітыкі, няма адзінай палітыкі для цэнтральнай Еўропы і Злучаных Штатаў. Толькі калі мы маем справу з агульнай лініяй, якая паслядоўна рэалізуецца, мы можам чакаць пэўных геастратэгічных змен. Таму хоць такое рашэнне ў прынцыпе магчымае, яго рэалізацыя надзвычай складаная і заблытаная. Незразумела, ці яно таксама верагоднае. Nie wiadomo, czy prawdopodobna również. Mam ostatnie pytanie, zostaje nam kilka minut. У мяне ёсць апошняе пытанне. Пытанне пра будучыню некалькіх гадоў ці нават некалькіх дзесяцігоддзяў. У сваёй кнізе «Стратэгічная адзінота Польшчы» вы апісваеце падрабязны погляд на, скажем, такія праблемы, як эканамічная стагнацыя, якія могуць паўплываць на Расію з перспектывы дзесяцігоддзяў.
w perspektywie kilkudziesięciu lat związane to jest ze zmianą. Гэта звязана са зменамі ў сусветнай эканоміцы, зніжэннем попыту на нафту, газ, вугаль і гэтак далей. Улічваючы гэтыя згадкі, якія датычацца, скажам, нават сярэдзіны стагоддзя, як гэта можа паўплываць на пазіцыю Расіі. Яе здольнасць утрымліваць такія краіны, як Беларусь і Украіна, у сваёй арбіце, пагражаць суседнім краінам, такім як Польшча і краіны Балтыі. Ці не будуць гэтыя патэнцыйныя праблемы азначаць, што суседнія краіны, такія як Беларусь, будуць мець шанец у доўгатэрміновай перспектыве ці ў сярэднетэрміновай перспектыве, не ў бліжэйшай будучыні, не ў бліжэйшыя некалькі гадоў. Магчыма, не на адрыў, а на павольнае аддаленне ад Расіі. Dalej od Rosji. Ja uważam, że to, co zagraża wszystkim państwom Europy Środkowej, oczywiście w różnym stopniu. Я лічу, што тое, што пагражае ўсім цэнтральнаеўрапейскім краінам, вядома ў рознай ступені, у першую чаргу Беларусі і ўкраіне, але таксама Польшчы, краінам Балтыі і скандынаўскім краінам, гэта пераўтварэнне ў буферную зону, тэрыторыю, якая аддзяляе ваюючы, варагуючы свет, рускі свет і звычайны захад. Zwaśnione światy, świat rosyjski i świat umownego Zachodu. Rosja w moim odczuciu. Таму, на маю думку, калі Расія гаворыць або думае пра аднаўленне сваёй імперыі, яна думае паэтапна. Першы этап, які яна рэалізуе сёння, гэта стварэнне буфернай зоны, што аддзяляе Расію ад патэнцыйна варожага захаду, Oddzielającego Rosję od potencjalnie wrogiego Zachodu, a dopiero w drugiej. І незразумела, ці гэта сапраўды рэалізуецца. Аднаўленне імперскай пазіцыі, бо імперская пазіцыя азначае панаванне. Гэта таксама мае на ўвазе пэўную пазітыўную праграму з пункту гледжання Масквы, вядома, але аднаго кантролю над пэўнай тэрыторыяй недастаткова. Tu widzenia oczywiście Moskwy, ale to nie wystarczy tylko sama kontrola danego terenu. Ja uważam, że Я лічу, што асхабленне або памяншэнне перспектыў Расіі для яе росту і эканамічнага развіцця можа прывесці да неспрыяльнай для краін цэнтральнай Еўропы сітуацыі. Такім чынам, Расія зможа пабудаваць гэтую буферную зону, але не зможа зрабіць наступны крок, які азначаў бы якія-небудзь істотныя змены, нават калі мы не згодныя. Аднак калі мы не дамовімся ні пра якія перспектывы развіцця, гэта будзе азначаць, што мы станем перыферыяй, у якую інвестыцыі не рэкамендуюцца і адкуль людзі з'язджаюць. Таму што тут няма ніякіх перспектыў развіцця. Peryferium, w którym się nie inwestuje, z którego wyjeżdżają ludzie, bo nie ma tutaj perspektyw rozwojowych i to może dotykać. І гэта можа паўплываць і ўжо ўплывае на Беларусь і Украіну, дзе найбольш актыўныя людзі, якія імкнуцца да індывідуальнага развіцця, проста шукаюць іншае месца для жыцця. Ludzie po prostu szukają sobie innego miejsca zamieszkania i to jest w moim odczuciu najgroźniejszy scenariusz, żeby. Гэта, на маю думку, самы небяспечны сцэнар. І каб яго прадухіліць, нам трэба выбудаваць ініцыятыву сярод краін рэгіёну. Без пагаднення і сумесных намаганняў грамадстваў і эліт краін рэгіёну мы не зможам распрацаваць формулу, якая зменшыць гэтыя рызыкі. My nie będziemy w stanie wypracować formuły, która będzie odpowiedzią na te ryzyka. I tu będziemy mieli paradoksalnie oczywiście. Парадаксальна, але ў нас будуць праціўнікі такога пагаднення, рознай інтэнсіўнасці і з выкарыстаннем розных інструментаў з абодвух бакоў. Як з расійскага боку, так і з заходняга. Гэта будзе азначаць з'яўленне новага цэнтра развіцця ў цэнтральнай Еўропы, новага цэнтра кантынентальнай дынамікі, які мае патэнцыял змяніць сітуацыю ў доўгатэрміновай перспектыве. На маю думку, гэта і галоўная задача, і галоўная рызыка, з якой сутыкаюцца краіны нашага рэгіёну. I główne zadanie, i główne ryzyko, przed którymi stoją państwa naszego regionu. Jeżeli nie staniemy na wysokości zadania, no to. Калі мы не прымем выклік, то, на жаль, апынемся ў сітуацыі, падобнай да той, якой знаходзяцца краіны, што паходзяць з Югаславіі, і часткова краіны Балты, якія проста абязлюджваюцца. Гэта адносна вялікія тэрыторыі, населеныя невялікай колькасцю людзей, бо людзі проста пакідаюць гэтыя тэрыторыі. Niewielką już liczbę ludzi, bo po prostu ludzie opuszczają te obszary. Więc w tym sensie słabnięcie Rosji. Такім чынам, у гэтым сэнсе асхабленне Расіі прадстаўляе магчымасць, але гэта неабходная, а не дастатковая ўмова. Неабходнай умовай з'яўляецца таксама паразуменне паміж краінамі рэгіёна і здольнасць эліты грамадства Польшчы, Беларусі, Украіны і дзяржаў Балтыйскага мора навязаць пэўнае бачанне ўсяму заходняму свету, не толькі пераканаць іх, але і часам навязаць гэтую новую мадэль. Тут будзе шмат выклікаў. Przekonania, ale też i momentami trzeba mówić o wymuszeniu
tego nowego modelu. Tu będzie bardzo dużo wyzwań. Budowa nowego systemu bezpieczeństwa w Europie. Пабудова новай сістэмы бяспекі ў цэнтральнай Еўропы, калі яе правільна выкарыстоўваць, можа спрыяць такой палітыцы. Але яна таксама можа назаўсёды падзяліць рэгіён, пазбавіўшы магчымасці рэалізацыі такога сцэнарыя. У гэтым сэнсе мы сутыкаемся як з вялікімі магчымасцямі, так і з велізарнымі выклікамі. Takiego scenariusza, więc w tym sensie przed nami stoją zarówno wielkie szanse, jak i olbrzymie wyzwania. Гэта ўсё на сёння ў праграме «Прасвет». Для вас працавалі я, Сергей Пеляса, і ўся каманда нашай праграмы. Бывайце, трымайцеся і шукайце нашу праграму на YouTube-канале «Белсат Ньюс». Але толькі тады, калі для вас гэта бяспечна. Да пабачэння.